Ці можна гандляваць гароднінай, садавіной і ягадамі на асфальце, бардзюры ці з машыны? Закон на гэтае пытанне адказвае адназначна – не. Але прадаўцоў-нелегалаў, якія штодня запаўняюць вуліцу Прытыцкага, гэта падобна не бянтэжыць. Нехта прывозіць маліны і яблыкі з уласнага саду. Большасць жа гэта так званыя перакупы, якія не жадаюць плаціць падаткі. Эта продукция не подлежит никакой проверке качества. За нее нельзя поручиться, что она в стандартах и в нормах пищевой продукции. И на нее не распространяется закон о защите прав потребителя, если что-либо случается. На контролі і тыя, хто гандлюе ў афіцыйна дазволеных месцах і абсталяваных палатках. Насупраць гандлёвага цэнтра вялікі выбар сезоннай гародніны і садавіны. Прадаўцы ганарацца якасцю, сочаць за санітарнымі нормамі. А нагодай для дадатковай праверкі стала паведамленне ў сацыяльных сетках ад незадаволенага пакупніка. Аўтар, які пажадаў застацца ананімам, свой няякасны кавун набыты тут не вярнуў. Па абарону сваіх правоў, як спажыўца, афіцыйна не звяртаўся. К сожалению, и женщина это не вернулась назад ни с арбузом, ни без, чтобы решить этот вопрос. В объект к нам никто не обратился, в торговый, в отдел торговли никто не обратился. Если ты хотел решить вопрос, ты обязан был обратиться и в органы и решить это в законодательном порядке. Сегодня все торговые объекты, будь то даже индивидуальные предприниматели, идут навстречу и в рамках закона о защите прав потребителя всегда применяют меры для того, чтобы покупатель ушел довольным. Набыццё гародніны і садавіны ў такіх палатках усё ж такі гарантыя правоў пакупніка. У выпадку, калі кавун акажацца дрэнным, вярнуць свае грошы можна. А вось спадзявацца на сумленне бізнесменаў з асфальту не даводзіцца. Купляць ці не купляць такі тавар кожны вырашае сам, але заўсёды варта памятаць. Зэканоміўшы некалькі хвілін да афіцыйнага рынку ці крамы, потым можна выдаткаваць значна больш, аднаўляючы здароўе.